У кожнага з нас ёсць мілы куточак, дзе ты нарадзіўся, дзе прайшло тваё дзяцінства. У прыгожай і маляўнічай вёсцы Закружка Мінскага раёну у сялянскай сям'і 25 мая 1938 года нарадзіўся будучы паэт Уладзімір Карызна. Там, у дзяцінстве, ён не мог угадаць свой жыццёвы шлях, а на яго дзяцінства выпала вайна і партызанскі лёс. Сям'я цудам уратавалася. Немцы ішлі, каб забраць жонку партызана з дзецьмі. Людзі папярэдзілі. Уцяклі тады маці з дзецьмі і да канца туляліся ў партызанскім лесе. Маці, як птушка, крылом ахінула 3 маленькіх дзетак, а самой 24 гадочкі. Але зберагла, не дала загінуць, замерзнуць у балоце. Аб тых страшных падзеях паэма Уладзіміра Карызны «Зямля. 2 паўшар'і». Сябры, давайте прысядзем, як рабілі не раз. Не дзеля ж, ні ў школу, ні ў садзік вы не пайшлі якраз. Мне гадкоў тады чыста як меншаму з вас было, калі палілі фашысты на досведку наша сяло. Нас тады ўратавала ад агню і свінца тое, што брала навала вёску з другога канца. Лес нам даваў надзеі, толам, не мёдам пах. Не раз фашысты хацелі нас задушыць у імхах. Маму за плацце хапаем, баімся ўтапіцца, жах. А мама яшчэ трымае немаўля на руках. Ідём па жыце, мамачка, сілы няма. Дзеткі мае, пацярпіце, цяжка вам, знаю сама. Купіны, бярозкі тарчаць дзе-нідзе, вось ужо боцікі згублены, шапкі ў вадзе. З холаду цела заходзіцца, дзе той бераг, убач, а вораг побач знаходзіцца. Зараз пачуе плач. Прабіраемся пяшэчкам, гнаныя вайной, сухарамі мяшэчак у кожнага за спіной. Мама нас навучае: хай ліха вас мяне, ды калі хто адстане, у адчаі не плачце, чакайце мяне. Не, дзетачкі, не адстанеце, будзеце разам са мной. Кроў з носу, а ўсё дацягнемся да ціхай глушы лясной. Раптам свіснулі кулі, зразаючы лісце з бяроз. Мы бліжэй да матулі, а вочы бліжэй да слёз. Як выбрацца нам з блакады, як да лесу дапяць? Пачалі снарады слупы на балоце ўздымаць. Слупы навокал, як жывыя, ходзяць, шукаюць нас. Дзетачкі дарагія, мусіць, прыйшоў наш час. Трэба ўсім нам старацца сілу сабе знайсці, каб да лесу дабрацца, дайці ці хаця б дапаўзці. Пекла вакол беспрасветнае, смалою балота кіпіць, каб толькі вы ведалі, як хацелася жыць. І выжылі. Пекла перамаглі. З таго свету выйшлі мы, у цішыню мы ўвайшлі. Ад радасці, што жывыя, мы ўзнялі вясёлы гам, нас дождж зледзянелы мые, але не холадна нам. А мама ад шчасця не іначай, што выбраліся з бяды, нас абняла і плача. Вайна ўсё жывое знішчыць, чалавек загіне і звер. Паслухайце, кожны лісцік просіць міру цяпер. Вы сёння пакуль яшчэ дзеці, а вырасцеце праз час. Мір на планеце будзе залежаць ад вас.